Вітаю спадарства ў Белсад Zoom. Тут мы абмяркоўваем найважнейшыя падзеі дня. З вами Алесь Залеўскі і заклікаю спадарства паставіць лайк нашаму відэа, калі вам гэта бяспечна. А мы пачынаем. Медиапроект «Обычное утро» и компания «Годна» под погрозой узникнения. Як дать рады белорусским СМИ и организациям после припынения финансовой допомоги США? Ці вытрымае чарговы удар эканоміка? Брюссель уводзіць новыя абмежаванні на экспарт аграпрадукцыі і ўгнаенняў з Беларусі. Выбары прайшлі, а праблемы з інтэрнэтам засталіся. У Беларусі зноў перабоі ў працы сеціва. Пастанова Дональда Трампа прыпыніць замежную дапамогу пагражае існаванню многіх беларускіх незалежных арганізацыяў і медыяў. Гэтак пасля указу амерыканскага прэзідэнта дапамогі просіць каманда «Годна», якая ўжо 5 гадоў займаецца захаваннем і развіццём беларускай ідэнтычнасці. 80% праектаў кампаніі фінансаваліся з США. Таксама вядомы медыапраект «Обычное утро» заявіў, што сродкаў засталося на 3 дні і папрасіў падтрымання. У найбліжэйшыя 2 месяцы на аренду студыі, заробкі ды іншыя выдаткі камандзе патрэбныя 25 тысяч еўраў. Медыапраект «Обычное утро» быў заснаваны ў 2022, а ў 2024 КДБ абвясціў яго экстрэмісцкім фармаваннем. У YouTube-каналу выдання больш за 42 тысячы падпісальнікаў. Раней дапамогі прасілі іншыя незалежныя праекты, у тым ліку «Куку», «Рэформ», «Экспрэс». Беларуская рэдакцыя польскага радыё «УНэТ» спыніла працу. У канцы мінулага года фінансаванне падтрымання прасілі «Маланка Медыя» і «Новы час». Указ пра спыненне на 90 дзён усёй замежнай дапамогі Дональд Трамп падпісаў 21 студзеня. Днямі акружны суд часова заблакаваў дакумент, але дзейнасць найбуйнейшага амерыканскага фонду замежнага падтрымання USAID усцяж прыпыненая. З намі на відэасувязі знаходзіцца медыа-менеджерка, дырэктарка Куку.орг і The Village Беларусь Александра Романова. Прывітанне. Прывітанне. Як настрой, Александра? Я ведаю, што Куку.орг таксама шукае падтрымкі і шаноўнае гаспадарства таксама можа далучыцца да гэтай кампаніі. Ну а вот з першых вуснаў распавядзе зараз Александра. Так, ведаеце, абсалютна ўсе медыа, якія заблакаваныя на тэрыторыі Беларусі ці прызнаныя там экстрэмісцкімі, як вось нашы праекты, яны, вядома, на гранты выжывалі ўсе гэтыя 4 ці 5 гадоў. Чаму? Таму што манетызавацца іншым спосабам даволі складана. Малая колькасць бізнесаў рызыкне купляць рэкламу у экстрэмістаў, таму што там у іх на радзіме маглі заставацца супрацоўнікі ці нейкі офіс яшчэ працаваць. І калі будзе рэклама у экстрэмістаў, то гэтым супрацоўнікам пагражае штраф ці турма. Што яшчэ можна было рабіць? Можна было збіраць данаты, але як практыка паказвае, ты на гэтых данатах можаш набраць 1 ці 2 зарплаты. Так што сітуацыя безвыходная насамрэч. Аж так, безвыходная, бо шмат беларусаў выехала за мяжу, так, больш за 500 000 там па нейкіх статыстыках, так, шэрых, якія мы самі вылічваем. Ну і шмат IT-кампаніяў таксама, так, і той жа самы беларускі бізнес выехаў за мяжу і нават пад асобнай асацыяцыяй аб'яднаўся, так, Абба. Ці ў гэтым накірунку нейкія размовы, ідэі вядуцца, так? Таму што, як бы там ні было, гэтай дапамогі не будзе прынамсі бліжэйшы так нейкі час. Не можа быць так, што закрыюцца ўсе незалежныя выданні. Што тады толькі адну прапаганду беларусы будуць мець доступ да прапаганды толькі, так? Ці нейкія варыянты шукаюцца? Ці можа у вас ёсць нейкія ідэі, якім чынам з гэтага крызіса выйсці? Бо гэты крызіс можа і падштурхнуць сапраўды да нейкай больш аўтаномнай дзейнасці беларускай грамадзянскай, так, супольнасці і медыяў. Слухай, я магу сказаць толькі на прыкладзе Куку. Вось у нас у апошні год з'явіўся сапраўдны сейлз-менеджер і рэкламныя нейкія заказы. То бок, нешта ёсць, але іх мала і каштуюць яны, нядорага у параўнанні з той рэкламай, якую мы прадавалі ў Беларусі, якая нам нядрэнна
дапамагала выжываць, то бок мы, ну, толькі за конт гэтай рэкламы і жылі. Чаму гэта зараз так? Таму што ў Беларусі у нас был сайт, якога зараз няма, таму што ён заблакаваны на тэрыторыі Беларусі. Мы засталіся ў соцсетках, і вось Patreon таксама мы выкарыстоўваем замест сайта як асноўную платформу з вялікімі тэкстамі, лангридамі, бескаштоўнымі для чытача. Але рэкламу мы прадаем, яе мала, но мы з яе шэдэўры робім, каб яе стала больш. Ну, зараз нам рэклама, якую мы прадаем там месяц, яна дазваляе закрываць адну зарплату пакуль. Яшчэ адну часткова дае Patreon, дзе вось ёсць не толькі бескаштоўна чытаць можна лонгрыды, але ёсць і платная падпіска на нейкія бонусы, типа мерчу. Вось, ну так, мы ўжо маем дзве вот эти зарплаты со скрыпам. Ну, трэба нам, канешне, болей, таму што ў нас ўсё ж такі гэтыя два праекты не могуць рабіць два чалавека. Ну, рэдакцыі там паболей супрацоўнікаў. Вось, яшчэ ёсць такая, ну, я бачу, што калегі спрабуюць сабіраць данаты, вось як, так, там зборы нейкія, аб'явы збораў. Я, ну, не вельмі веру ў то, што гэтымі зборамі можна закрыць патрэбы СМІ. Чаму? Таму што, ну, ёсць такая частка, як палітзняволеныя, якія выходзяць з турмаў, ёсць беларусы ў цяжкай жыццёвай сітуацыі. І вось, ну, чаму не было так распаўсюджана вот этих збораў на медыа, таму што, ну, як беларусы гэта людзі з пачуццём сораму, ну, мне вось здаецца, што крыху сорамна канкураваць па зборах данатаў з, ну, настолькі ўразлівымі катэгорыямі. А ўсё ж такі рэсурс беларусаў замежжа, ён усё ж такі абмежаваны, так? Каб дапамагаць усім, каб цянуць не толькі вось палітзняволеных, якія выходзяць, яшчэ там і СМІ з іх камандамі па там, ну, я разумею, што зараз і каманды-то ўсіх маленькія там, да, у нас так увогуле колькі, напэўна, 7 чалавек на два праекты, але ўсё ж такі гэта, ну, там 7 зарплат на зборах ты, ну, не закроеш ніяк. Вось, я бачыла ў соцсетках шмат дыскусій на гэты конт. Ну, вось, і мне здаецца, што фактар уразлівых груп, што там Байсол арганізуе зборы на тых, каму ўвогуле выжыць немагчыма. Ну, а журналісты тэарэтычна людзі здаровыя, могуць ісці працаваць там жабку ці таксі, ну, напэўна, тады і СМІ не будзе. Ну вось власна, да, мы падыходзім да гэтага, як зменіцца ў выніку чарговага, да, такога ператрахвання беларускага медыаполя, так, пасля 20-х. Это другое такое, так? Спачатку трэба было тут неяк выжыць, уладкавацца, як толькі прыехалі, а цяпер яшчэ і тыя гранты забралі, дзякуючы якім это можна было рабіць. Да? Якім чынам зменіцца цяпер у нас медыаполе? Можа, сапраўды гэта больш дробныя праекты, да? Меншыя праекты, ці будуць да большых адносіцца? Як ты гэта бачыш, што зменіцца ў выніку вось гэтага ўказа? Вы ж, пэўна, абмяркоўваеце, так, з калегамі, таксама медыа-менеджерамі, як выходзіць з гэтай сітуацыі, ці это часова все-таки разглядаецца? Слухай, ну яшчэ часу не так шмат прайшло, мы только пачалі там нешта абмяркоўваць калектыўна, але, ну, ніякага рашэння пакуль няма, і все ў такім, ведаеш, падвісоне, калі, ну, нічога, у некага засталіся там грошы, так, мы там абмяркоўваем, а колькі тебе месяцаў яшчэ жыць, там, а цябе, ну, то есть, там, некага агульнага рашэння яшчэ няма, там усе спадаюцца, што ёсць жа яшчэ вось гэтыя еўрапейскія донары, мабыць, дапамогуць, але гэта недакладна, таксама, ну, то бок правісон на правісоне, ну, зараз. Ну, вось, ведаеш, я яшчэ бачыла такія каментары ў соцсетках, маўляў, так вам і трэба, там у 20-м годзе рэвалюцыю не Хартыя зрабіла, якая з замежжа працавала, вось, ачысціцца прастора, з'явяцца новыя СМІ. Ну, так, ну, калі так думаеш, а адкуль яны з'явяцца, там, калі ўсё ўнутры Беларусі настолькі зачышчана з цым узроўнем рэпрэсій, што калі за думка злачынства караюць, так, там, ці за падпіску на гэтыя экстрэмісцкія рэсурсы, ці па сваякам журналістаў ходзяць,
То мы проста прыходзім да сітуацыі нейкай такой паўночнай Карэі, якая таксама краіна, яна існуе, там нейкія людзі жывуць, ніхто не ведае пра іх нічога, незалежных СМІ няма ні унутры, ні ў замежжы, так, якія пісалі там і паказвалі, што там адбываецца. Але жыве, усё добра, там і Трамп, напэўна, ведае пра то, што ну, ёсць яшчэ такі спосаб існавання. Вось, ну, але калі там людзі пачнуць ад голода паміраць ці там ад ковіда паміраюць, так ніхто і не даведаецца, што там адбываецца. Таму Ну ну, так. я б не сильно зларадствавала, не моцна зларадствавала на гэты конт. Вось, і ну, мабыць, гэта ну, вельмі чорная такая картинка атрымліваецца, так? Таму што вось калі разглядаць нейкія праекты в Ютубе, то Ютуб, напрыклад, адзіная соцсетка, якая дае магчымасць хоць нейкай манетызацыі, то бок яна плаціць грошы блогерам за тое, што яны робяць контент. Але ну, вядома, для паспяховай манетызацыі там патрэбна, каб у цябе была многатысячная аўдыторыя ці лепш мільённая, так? Тады можна сваю вось гэтую каманду ну, здымачную эту групу ну, падтрымліваць і выжываць вось за кошт гэтай камерцыйнай вялікай кампаніі Google, якая вось плаціць за добры контент блогерам. Таму ну, мабыць, лягчэй будзе сітуацыя у гэтых YouTube проектах, хаця я бачыла вось, што як яно абычнае утро, яно таксама ну, вот, аб'явіла гэты збор. Ну, такое, канешне, не вельмі добрая у нас гаворка. Ну, у нас яшчэ, ведаеш, яшчэ ёсць адзін такі, ну, які я вижу такі путь, калі вось ёсць жа журналісты, якія там навучыліся рабіць там не толькі натыўную рэкламу, але вось там весці соцсеткі, монтаваць нешта, здымаць, то, мабыць, надзея на тое, што тыя брэнды, якія там будуць мець жаданне супрацоўнічаць, так можна для гэтых брэндаў нешта рабіць. Ну, не на старонках экстрэмісцкага выдання, а вось такім чынам. То мы на гэта таксама гатовы, так што гатовыя на такую працу. Так што далучайцеся да нашага братэрства на Патрыёне, там пішыце мне, будзем там сумесна нешта рабіць. Ну, я вось калі гаварыць пра Кукуту, то ну, столькі ўжо крызісаў мы прайшлі, што я ну просто ну, я веру, што ну, неяк атрымаецца пратрымацца, тому што ну, вось каб разам жартаваць не толькі над нашымі этими дзедамі, але яшчэ над Трампом, які просто варухнуў плаўніком і зламаў столькі добрых ініцыятыў, якім і так было непроста. І не толькі пра Беларусь гаворка ідзе, так? Ёсць яшчэ іншыя краіны і там і іншыя ўразлівыя групы, якія зараз вось у такім жа становішчы. Так, цёмная, але ведаеш, все роўна ты распавяла ўжо пару ідэяў, так, той жа YouTube, хаця так, з абычным утрам мы таксама трымаем руку на пульсе, вельмі спадзяемся, што так, удасца ўратаваць гэты праект, вельмі важны і цікавы. Вось, ну і так, манетызацыя на YouTube, евразона, евробюракраты, так, можа, Брюссель, еўрапейскія фонды, ну але там вот это бюрократия, конечно, это все даўжэй, это все так хутка, не думаю, што атрымаецца перахапіць все гэта нашы беларускія незалежныя ініцыятывы. Ну але і так, нейкі пазітыў ад сябе, я думаю, гледачы атрымалі аўдыторыя. Ну і заклікаю тады так падтрымліваць донатамі, іншымі спосабамі, хаця бы лайкі, так, нашай трансляцыі, нашым калегам, прадуктам, так, Куку.орг, я ведаю, што вы на Інстаграме так актыўна працуеце. Вось, заклікаю такім хаця бы чынам падтрымліваць, калі не можаце фінансава. Дзякуй вялікі. З намі была Александра Романова, менеджерка і дырэктарка Куку.орг і The Village Беларусь. Дзякуй. Ну мы пераходзім да іншых тэмаў. Пракуратура Менску пасля правярання электроннай гандлёвай пляцоўкі «Азон» заявіла пра парушэнні. Нібыта пад выглядам дзіцячых дронаў на пляцоўцы можна набыць беспілотныя лятальныя апараты і авіяцыйныя мадэлі. Нагадаю, што завозіць і выкарыстоўваць дроны ў Беларусі забаронена з 2023 года. Пра іншыя падзеі ў Беларусі і свеце ў нашым аглядзе.
Паліцзняволены Эдуард Бабарыка 5-й раз сустракае народзіны за кратамі. Сёння яму споўнілася 35 гадоў. Эдуарда, які ўзначальваў перадвыбарны штаб Віктара Бабарыкі, затрымалі разам з бацькам у чэрвені 2020-го, але судзілі толькі ў ліпені 2023-го. 8 гадоў зняволення яму прысудзілі на падставе 3 палітычных артыкулаў крымінальнага кодексу. Пазней дадалі яшчэ 2 гады. Чытачы выдання DBY працягваюць скардзіцца на праблемы з інтэрнэтам у Беларусі, як мабільным, так і хатнім ад розных правайдараў. Працягваюцца таксама праблемы з VPN-сервісамі. Збоі ў працы VPN пачаліся 25 студзеня. Раней узнікалі перабоі з доступам да сацыяльных сетак. Летась напрыканцы года Лукашенка пагражаў поўным адключэннем інтэрнэту ў Беларусі на час выбараў. Літоўскія памежнікі выявілі на мяжы з Беларусю 25-метровы тунэль. Лаз ля вёскі Пашальчыс у Шальчынінкайскім раёне меркавана выкарыстоўвалі для перавозу кантрабанды. Паводле службы аховы дзяржаўнай мяжы ў справе пачаўся дасудовы разбор. Чысты прыбытак кампаніі Tesla за мінулы квартал скараціўся на 71% і склаў 2 мільярды 300 мільёнаў долараў. Паводле выдання Bild, пасля абвяшчэння гэтых звестак рэзка ўпалі і акцыі кампаніі. Эксперты звязваюць зніжэнне з падзеннем попыту на электрамабілі, а таксама з рэпутацыйнымі рызыкамі праз палітычныя заявы Ілона Маска. За апошнія 5 дзён у Беларусі абноўлена 129 тэмпературных рэкордаў, 42 з іх зафіксавалі ўчора. Апроч таго, 3 дні запар абнаўляліся абсалютныя максімумы за ўвесь перыяд метэаназіранняў. Гістарычны рэкорд 30 студзеня фіксавалі ў 2022 годзе ў высокім 9,7 градуса. Так што, калі ў вашай мясцовасці сёння было больш, ёсць шанс на абнаўленне. Еўракамісія прапанавала ўвесці мытныя пошліны на угнаенне і сельскагаспадарчую прадукцыю з Расіі і Беларусі. Паводле прэс-рэлізу, такі імпарт стварае харчовую небяспеку для краінаў ЕС. Паводле крыніцаў «Свабоды» на сельскагаспадарчыя тавары мыта маюць падвысіць з 0 або нізкіх ставак да 50%. У пералік прадукцыі між іншага трапілі мяса і мясныя субпрадукты, малочная прадукцыя, збожжа, садавіна, гародніна, алеі, тлушчы, кава, гарбата, кандытарскія вырабы ды іншае. На азотныя угнаенні маюць увесці дадатковае мыта, якое будзе паступова павялічвацца ад 13 до 100%, што мае фактычна спыніць імпарт. Для зацвярджэння новых мытаў дастаткова згоды большасці краін. Не патрабуецца аднагалоснасць, таму няма пагрозы вета на гэтае рашэнне з боку такіх сяброўскіх для Мінску краін, як Венгрыі і Славакія. З намі на відэасувязі знаходзіцца эканамістка Аліза Рыжыченка. Прывітанне, спадарня Аліса. Добрый день. Так, перш чым перайсці да прыватнасцяў, сельгаспрадукцыя і калійныя і азотныя ўгнаенні, хацелася б увогуле зразумець, чым цяпер дыхае і жыве экспарт-імпарт паміж Беларусю і еўразвязам. Ужо столькі санкцыяў было ўведзена, уже і нібыта ізаляцыя татальная, але вось днямі міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў паведаміў пра тое, што нібыта з некаторымі краінамі ЕС у нас такі ж самы ўзровень гандлю захаваўся, і сапраўды, калі мы глядзім на 8 мільярдаў абароту, так, больш за 8 мільярдаў абароту, так, 1,5 мільярда мы нават прадаем Беларусь у еўразвяз. Вот за апошнія гады, так, гэтых санкцый, гэтых ізаляцыяў, як гэты працэс імпарт-экспарт паміж Беларусю, ну і агулам гандаль жыве? Дело в том, что когда были введены санкции, они в основном были введены против калийных удобрений и предприятия Гродно-Азот, и дочерних каких-то предприятий, которые занимаются как раз-таки перепродажей продукции с Гродно-Азот в европейские страны. Именно эти предприятия были внесены в санкционный список, и продукция Гродно-Азот. А вот как раз-таки то, что касается сельскохозяйственной продукции, на нее санкции были либо введены, но такие незначительные. Поэтому с учетом того, что сейчас происходит на европейском рынке сельхозпродукции и калийных удобрений, а именно, особенно если мы смотрим на начало этого года, сейчас значительно выросли цены на сельскохозяйственную продукцию, особенно на удобрения. Это все взаимосвязано. И в первую очередь причина тому, что выросли значительно цены на сырье, а именно на природный газ на территории Европейского Союза. И, конечно, и это все происходит с октября месяца прошлого года. И продукция с российских рынков и белорусских рынков становится, скажем так,
очень конкурентной на европейском рынке для европейских фермеров и для европейских производителей сельхозхозяйственной продукции. В связи с этим Европейский Союз, конечно же, принимает сейчас всевозможные меры, а именно вот введение пошлин мы сейчас наблюдаем, что должно способствовать вот уравновешиванию цен между европейскими производителями и производителями России и Беларуси, для того, чтобы европейские производители и их продукция стала более конкурентной на внутреннем рынке Европы. И что касается вот того, что введены были санкции, а все равно торговля идет. Конечно, с одной стороны, идет торговля теми товарами, которые не подпадают под санкционные списки. С другой стороны, санкции успешно обходятся через другие компании, через Туркменистан, Узбекистан, через компании Арабских Эмиратов. Эти случаи выявляются со стороны стран Европейского Союза, вводятся вторичные санкции, но это очень долгий бюрократический процесс, который не имеет возможности охватить все пути обхода санкций. То есть это все делается постепенно, это обнаруживается, да, где-то одна компания, где-то другая компания, останавливаются эти подсанкционные потоки, но это невозможно сделать вот просто взять и остановить все, потому что очень сложно выявить, какой именно товар приходит в Европу, потому что торговые накладные и страна происхождения этих товаров просто фактически подделывается другими странами, там со стороны Турции, со стороны Туркменистана, Узбекистана, как я сказала, и это очень сложно выявить. Поэтому, конечно, торговля ведется, как и всегда, но в любом случае введение таможенных пошлин будет осложнять эту ситуацию, будет ухудшать ситуацию для Гродно Азота, да, для торговли калийных удобрений и других удобрений. Но при этом нужно понимать, что то, что происходит на европейском рынке, это все провоцирует изменение цен на мировом рынке и в том числе влияет на повышение цен товаров, которыми торгует Гродно Азот. И это может привести к тому, что даже при сокращении объемов поставок может увеличиться цена за эти поставки и при этом увеличится выручка. Но также не стоит забывать о том, кто является первыми и как бы основными покупателями. Это Китай для калийных удобрений. При этом на китайском рынке Россия очень уверенно вытесняет Беларусь на калийном рынке. Там еще есть канадские производители, которые занимают сейчас первое место на мировом рынке по производству калийных удобрений. И, соответственно, они являются тоже первыми на китайском рынке. Поэтому сложности есть со всех сторон, но при этом ситуацию может смягчить то, что сейчас увеличиваются цены на калийные удобрения. Так, і я от тады шмат што хацеў бы вас удакладніць, але бадай самае такое асноўнае, пра што вы апошняе казалі. Так, это тады спынімся на гэтых угнаеннях. Гэта была такая традыцыйная вялікая доля, так, у беларускім экспарце, так і приток валюты Украіны, так, дазваляла ажыццяўляць. А вось у выніку гэтых тарыфаў, так, вы сказалі, што да, конкуренция как бы павялічваецца з боку России, той же самой так Канады і з боку іншых еўрапейскіх вытворцаў, бо цяпер кошты будуць падобныя, як і з беларускімі калісьці таннымі, так, угнаеннямі. У сухім астатку мы ведаем толькі, ну, закрытая статыстыка, але прынамсі, што ў мінулым годзе так Гродно Азот быў з вялікімі убыткамі, так, а в цэлым вот калі мы і калійныя і вот гэтыя азотныя угнаенні аб'яднаем для гэтага году у выніку гэтых тарыфаў і больш вострай канкурэнцыі на ўсходніх рынках, якія вы ацэньваеце страты і рызыкі для беларускай эканомікі? Скорее всего, мы опять же увидим, что Гродно Азот закончит год с убытками, потому что, как я уже сказала, основной рынок все-таки является не Европейский Союз, а Китай и Индия. С Индией существуют до сих пор проблемы в расчетах, а китайский рынок занимает очень активно Россия, которая тоже хочет восполнить потерю европейских рынков тем, что поставляет больше и больше объемов на китайский рынок и на индийский рынок. Кроме того, нужно учитывать, что поставки на восточные рынки, как и на европейские рынки, зависят
в первую очередь от России из-за логистики, потому что сначала калийные удобрения идут через ЖД Российской Федерации в российские порты, и оттуда уже российскими судами отправляется либо в европейские, либо страны, либо там в Китай или Индию. И Россия может ограничивать в любой момент вот эти объемы поставок и перегрузок через железную дорогу, через порты. И, как мы видим по статистике, грузоперевозки и допустимые объемы сокращаются. Допустим, там цифры 2022 года были намного больше, чем в 2023 году и в 2024 году. Опять же, объемы этих поставок были сокращены. То есть именно разрешения на эти поставки через Российскую Федерацию были сокращены. Поэтому мы тут находимся в абсолютной зависимости от Российской Федерации. При этом Российская Федерация является нашим основным конкурентом. И, конечно, это будет влиять напрямую на доходы белорусского предприятия, да, Гродно-Азот, и, соответственно, на доходы государственного бюджета, который в основном состоит из налоговых поступлений. А если Гродно-Азот фиксирует убытки, естественно, они не выплачивают налоги, да, на доходы, и, соответственно, от этого страдает государственный бюджет. Вибачайте, Белкалий так само? Да, Да. все верно. То есть это Такие ж касается проблемы, всех такие ж белорусских проблемы. предприятий, да, абсолютно верно. Калі звяртацца тады да наступнага пункта, на які так тарыфы былі павышаныя, гэта на сельгаспрадукцыю. Я так разумею, Беларусь ніколі не славілася так вялікімі экспартавымі, так нейкімі маштабамі, так сельгаспрадукцыі у Еўропу. Это больш б'е па нам ці па Расіі, вось гэтыя тарыфы? Это, скорее всего, эти тарифы, конечно, направлены на Россию, но Беларусь включена в этот список, потому что через Беларусь Россия может обходить эти санкции. Касательно белорусского экспорта сельхозпродукции, тут скорее мы видим, что мы уже в прошлом году и в этом году наблюдали запреты на экспорт сельхозпродукции из Беларуси вообще в какие-либо страны, даже в Россию, в связи с тем, что у нас на внутреннем рынке формируется дефицит собственной продукции. И поэтому это скорее просто, скажем так, цепная реакция и предусмотрительность Европейского Союза в том плане, чтобы Россия не имела возможности обходить санкции через Беларусь. Ну, але вось гэтыя змены, которые так накіраваны супраць Расіі, як яны даб'юцца на беларускім рынку, так? Бо я так разумею, Беларусь абараняе свой рынок якраз ад расійскага, які гатовы ўсё скупіць, так, нашу прадукцыю, нашу там бульбу, ну бульбу мы якраз не экспартуем, да, але там мяса і так далей. Як это адаб'ецца на нас? Ці ніяк не адаб'ецца, мы просто будем далей абараняць там перад Расіяй свой рынок? Объемы белорусского рынка сельхозпродукции очень малы для того, чтобы говорить о том, что это как-то существенно повлияет. Действительно, вот мы, как я уже сказала, мы видим, что чиновники белорусские предпринимают всевозможные меры, чтобы не возник дефицит на внутреннем рынке в связи с тем, что у нас на внутреннем рынке существуют ограничения по росту цен, по торговым надбавкам. На российском рынке этого нету, и, соответственно, для белорусских производителей намного выгоднее экспортировать свою продукцию, сельхозпродукцию, да, на тот же российский рынок. Не надо ходить никуда далеко, придумывать какие-то схемы обхода санкций на европейских рынках, когда у тебя есть российский открытый рынок, где ты можешь свободно за более дорогую стоимость продавать свои товары. Поэтому еще тут такой момент, что, опять же, Европейский Союз, который вводит пошлины и на белорусские, и на российские товары сельхозпродукции, они оставляют возможность для того, чтобы транзитом через Европейский Союз экспортировать эту продукцию в третьи страны. И тут, конечно, с одной стороны, вроде бы это хорошо, то есть торговля продолжится, это нацелено на то, чтобы третьи страны имели возможность закупать эту сельхозпродукцию и удобрения, но с другой стороны, это опять же открывает возможности для обхода санкций тех же. Ну, тут в данном случае, конечно, больше речь идет о российской сельхозпродукции, нежели чем белорусской, потому что белорусская действительно не имеет таких объемов производства, такого объема выпуска для того, чтобы заниматься поставками в третьи страны
и наращивать туда поставки, когда у нас на внутреннем рынке, на собственном внутреннем рынке формируется дефицит так или иначе, да, от времени к времени, да, на разные виды товаров, там то на яблоки, то на курицу, то на капусту, то на лук, то есть на разные товары мы уже наблюдали этот дефицит. И в первую очередь сейчас стоит вопрос о том, чтобы обеспечить внутренний рынок теми товарами по доступным ценам для населения, чтобы не было социальной возмущенности. Дякую вялікі за размову. Ліса Рыжыченка была з намі на відэасувязі, эканамістка. Мы абмяркоўвалі апошнія павышэнні тарыфаў з боку Еўразвяза на імпорт тавараў з Беларусі і Расіі. Ну і як вынікае так вот з нашай размовы. У асноўным ударыць па беларускай эканоміцы, канешне, гэта ўгнаенні, так, азотныя і калійныя, што можа адбіцца так на нашым гандлёвым сальдзе, на прытоку валюты. Ну а тарыфы на прадукцыю сельгаз это больш для Расіі. Мы і так баронім свой рынок. Дзякуй вам. Спадарваліся. Так, будзем звяртацца далей. Мы ж ідзем да наступных тэмаў. Шановныя гледачы, дзякуючы вашым лайкам і каментарам больш беларусаў даведваецца пра актуальныя падзеі ў нашай краіне. Дзякуй вам за падтрыманне. Яшчэ больш аператыўнай інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Мы цэнім кожнага і кожную глядачку. А цяпер давайте паглядзім, што цікавага падрыхтавалі нашыя калегі з сацыяльных сетак Белсату. Вашай увазе праграма онлайн. Беларуска Александра прайшла амаль усе этапы лячэння анкалогіі ў суседняй Польшчы і цяпер аднаўляецца. Але пасля доўгай барацьбы з хваробай у сям'і застаўся доўг у 30 000 $. Як даваць рады з ім? За 2 гады лячэння родныя патрацілі больш за 100 000 $, каб выратаваць жыццё Александры. Яна змагалася дзеля 2 маленькіх дачок і амаль здолела перамагчы рак. Цяпер ёй трэба аднавіць жыццё без фінансавага цяжару. Кранальная гісторыя Александры ў праграме «Беларусь беларусу» і ў фэйсбуку Белсату. Памятаеце, як Дональда Трампа заблокавалі ў Фейсбук і Інстаграм пасля штурму Капітолія? Цяпер кампанія «Мета» пагадзілася выплаціць яму $25 мільёнаў для ўрэгулявання пазову. СММ-аддзел Белсату на фэйсбук-старонцы распавядае, што з гэтыя сумы 22 мільёны пойдуць у фонд прэзідэнцкай бібліятэкі Трампа, а астатнія на судовыя выдаткі. Дарэчы, калі Трампа блакавалі, Марк Цукерберг заяўляў, што рызыкі ад выкарыстання ім сацыяльных сетак былі занадта вялікімі. А цяпер вось кампенсацыя. На гала-канцэрце Чуньвань з нагоды кітайскага Новага года 16 чалавекападобных роботаў ад кампаніі Uni3 Robotics выканалі традыцыйны танец янгэ. Роботы аналізавалі музыку ў рэальным часе, сінхранізавалі рухі і нават хадзілі, бегалі ды скакалі на сцэне. Іх каардынацыю забяспечылі алгарытмы штучнага інтэлекту. Як гэта адбывалася, вы можаце паглядзець на афіцыйнай старонцы Белсату ў Інстаграме. А на гэтым у мяне на сёння ўсё. Добрага вам вечара і беражыце сябе.